Глядзіце і слухаеце радыё Свабода, у эфіры «Празкі акцэнт». І сёння з вами аглядальнікі радыё Свабода Юра Дракахруст і я, Сергей Навумчык. Ну, а тэма нашай гутаркі, падзея, якая атрымалася літаральна 1,5–2 гадзіны назад, гэта затрыманне ў горадні падчас пікету, падчас збору подпісаў за прэтэндэнтку у прэзідэнты Святлану Ціхановскую, яе мужа, блогера Сергея Ціхановскага. Юра, вось літаральна за паўгадзіны да гэтай нашай гутаркі я паглядзеў інфармацыйны выпуск навінаў афіцыйнага беларускага тэлебачання, і там быў паказаны сюжэт, як гэта все адбывалася. А акрамя таго, перад гэтым я паглядзеў стрымы, якія вела і радыё Свабода, і яны ёсць на нашай ніве, як гэта было насамрэч. Ну, трэба сказаць, што ўпершыню, здаецца, афіцыйнае тэлебачанне паказала нешта са збору подпісаў з гэтай так званай выбарчай кампаніі, якую многія апазіцыянерамі і выбарчай кампаніі не лічаць, бо заявляюць, што выбару без Лукашэнкі з Лукашэнкам быць не можа, толькі без Лукашэнкі. Але там вот просто тэлебачанне афіцыйна паказала, што нейкая жанчына чапляецца да Ціхановскага, хоча задаць яму пытанне, літаральна яго за локці цягае, ён ад яе адыходзіць, потым раптоўна з'яўляецца міліцыя, потым гэта бачна, нейкія людзі брытагаловыя накідваюцца на Ціхановскага і на міліцыю, проста бяруць іх у кола, за секунду расступаецца, і на асфальце ляжыць міліцыянер. Вот просто бачная такая рэжысура правакацыі, бачная рэжысура правакацыі. А той, хто глядзеў стрымы, бачыў, што гэтая жанчына хвілін, добрых 10 просто данімала абсалютна бессэнсоўнымі пытаннямі Ціхановскага, то бок это была сапраўды такая правакацыя. Так гэта выглядае. Ці ты з гэтым згодны? І далей мы пагаворым, якія гэта можа быць мець вынікі. Сергей, ну это трэба все ж таки разглядаць больш шырокім кантэксце. Бо тое, што сёння адбылося ў горадні, это прямы працяг заяваў Лукашэнкі, якія сёння прагучалі. Ён фактычна ацаніў сваіх канкурэнтаў. Ён сказаў пра Ціхановскага шалудзівый. Дарэчы, это ў яго слоўца такое любімае. Ён свой час тое самае казаў пра Меленкевіча. Вось, зараз Ціхановскаму гэта дасталася. Но это слоўца, в яго лексіконе, это вельмі моцнае раздражненне, это супраць даволі сильнага, супраць моцнага праціўніка і непрыемнага для яго. Акрамя таго, гледзячы па ўсім на яго, таксама вельмі моцнае ўражанне зрабіла інтэрв'ю Ціхановскага камерсанту. Ну, в этом сэнсе, як бы, Россия тут кропка адліку. Дарэчы, не толькі для Лукашенко, но прынамсі для Лукашенкі. Скажем, на інтэрв'ю Deutsche Welle он так не рэагаваў, ну а тут Россия, як бы і Россия ведае, і беларусы пачытаюць в камерсанце. Вось. Акрамя таго, атака на Цепкалу с намёкамі, што мы яшчэ раскажем, што у нас ёсць. Мы покажем, какой на яго як бы компромат. Нет, мы этого не хочем, але давядзецца. Вось. І самая, я б сказаў, лагодная такая, але таксама даволі агрэсіўна адносна Бабарыкі с намёкамі, но это вельмі смешна, конечно, з вуснаў Лукашэнкі на его прорасейскость. Ён подхапіў вот эту реплику Бабарыкі, что мне прапановали пост премьера, ну Лукашенко, где ему прапановали? В России, может быть? Замест Мишустина, мовляв, вы глядите, адкуль там вуши растут. Ну, это, я кажу, это смешно у вустах Лукашэнкі кагосьці абвінавачваць у гэтым. Ну, и потом ён там сказал про некие инциденты с этими пикетами Тихановской, и что, мовляв, я тут милицию стрымліваю, но я не долго гэта смогу рабіць. Ну, вот высветлілася, что вельмі недолго. То есть это литерально вот этот его выступ, як бы это была як команда. Давайте, хлопцы. И яны, так сказать, пайшлі. Ну, а чаму это было зроблена зараз? Ведаеш, я сегодня вот рабіў гутарку з экспертами
І Валерія Касцюгова вельмі трапную думку выказала. Она, ну, мы абмяркоўвалі вот плошча, якой можа быць плошча, што можа быць, так бы мовіць, калі, што она сказала, ведаеце, а плошча ўжо пачалася. Вот эти черги на пикеты Тихановской, это и есть площадь. Ну, она просто теперь так выглядает. Ну, а як Лукашенко реагует на площадь, мы ведаем. Вот он так и отреагировал. И то, что ты вот этот ролик расповел, что БТ показала, ну, вот это железом по шклу 2. Ну, причем, вот ты сказал про хуткую реакцию, сапраўды сегодня все вельмі хутка адбылося, літаральна праз гадзіну-паўтары яны показали гэтыя падзеі. Бачно, что гэта вот рабілася просто специально под камеру. Тут просто сумненняў, ну, тых, хто ведае там тэлебачанне, ввогуле як працуюць СМИ, сумненняў тут нема ніякіх. Але калі мы ўжо говорим про СМИ, то вось ты прыгадаў некаторае інтэрв'ю Сергея Тихановскай, я прыгадаю сёння два інтэрв'ю, одно яго, другое не. В всяком разе, сёння я прочитал на новинах Бай ягонае інтэрв'ю, дзе он сказал, что калі мяне закрыюць у сэнсе Тихановскага, то люди гэта не сцерпяць, люди мяне будуць ратаваць, люди мяне будуць адбіваць. І сёння ж на сайте Радио Свобода з'явілася інтэрв'ю нашага калегі Дмітрия Гурневича з Зеноном Пазняком. Між іншым, я раю тым, хто гэтага яшчэ не зрабіў, падпісацца на наш YouTube-канал «Свобода премиум», это бесплатно, и там будет практически штодня, а может быть и несколько разов на день актуальные обмеркования подеев. Так вот, у этом интервью на свобода.орг Пазняк, ну, он, скажем так, вот уже зауважили оглядальники, аккуратно, с таким, ну, с аккуратным оптимизмом выказался относно Тихановского. Некоторые это оценивают как падтрымку, не ведаю, але вось там была такая фраза, нават такая думка, что зараз шмат залежыць ад таго, у якой ступені людзі змогуць абараніць вось, ну, свайго, ён не ўжывае гэтае слово Пазняк, свайго куміра, свайго абаронцу, і дакладней, наколькі яны змогуць самі адстаиваць вось тое, за што яны выходзяць. Многія выходзяць, нават не ведаючы ў твар Светлану Тихановскую, выходзяць выказаць не гэтай уладзе, выказаць не Лукашенку і выказаць не выбарам з Лукашенкам. Вось сёння адбылося тое, пра што Тихановскі казаў сваім інтэрв'ю. Яго затрымалі. Ці не падаецца табе, Юра, што вось зараз наступае, калі, а я сапраўды згодны з Валерыяй Касцюговай, што плошча ўжо пачалася, дык вось затрымалі аднаго з лідараў гэтай умоўнай ці рэальнай плошчы. І вось зараз вельмі шмат залежыць ад дзеянняў людзей. Ад дзеянняў тых самых людзей, якія прыходзілі і прыходзяць на гэтыя пікеты. Ці яны гэта праглоцяць, ці яны гэта не праглоцяць, і як тады будзе сітуацыя развівацца, і што яны ўвогуле ў гэтай сітуацыі могуць зрабіць? Ну, в этой ситуации, сапраўды, для Лукашенко такая была пэўная вилка. А он мог этого не рабіць, тое, што было зроблена, але ён бачыў, як бы працэс развіваецца і куды ён ідзе. Вот Менск, Гомель, Могилёв, Городня, і як бы як працэс будзе развівацца. Магчыма, у яго ўзніклі вялікія пытанні да гэтага. З іншага боку, як бы затрымаць Тихановскага – это пэўная рызыка. Той самай рэакцыі, пра якую ты сказаў. Тым больш, што тут сітуацыя ж такая, што магчыма, яны ўжо зараз пра гэта, ну, як бы думаюць, што яны зрабілі памылку. Кампанія Тихановскай працягваецца. І цяпер, як бы, для падтрымкі Тихановскага не абавязкова просто там выходзіць на мітынг, пратэст. Ёсць пікеты Тихановскай. Пакуль яна на свабодзе, пакуль яна, яе каманда можа праводзіць кампанію, то як бы вот месцамі, дзе людзі могуць выказаць стаўленне да затрымання яе мужа, гэта ёсць ее пикеты, они легальные, их-то не забаранили. Вот. И в этом сенсе, калі в каких-то іншых ситуациях, ну, например, калі, да, компании его затрымали, ну так, люди там протестовали, але им доводилось выходить напрямую на открытый, на забароненный протест. А зараз гэты протест может отбываться в конвенцийных рамках, в рамках ее кампании.
Ну, кампанію ж не адмяняли, здаецца. Абсолютно легально, абсолютно легально. Сход, да. Надзвычайнага становішча ўжо не ўводзілі. Вось. Так што, як бы, у людзей, калі яны захочуць выказаць сваё меркаванне, яны могуць его выказаць падчас вот этих пікетаў. Юра, я вось сёння уважліва праглядзеў стрым, які вялі нашы калегі з горадні на сацыяльных сетках Радыё Свабода. Можна было пабачыць у Фейсбуку, в Інстаграме, таксама на Ютубе. І мяне вось уразіла, што людзі абсолютно розных узростаў фактычна выказваюць адну думку. Вось выказваюць тое, што практычна стала немагчыма як жыць, у фізічным сэнсе. У фізічным сэнсе, я маю на ўвазе, просто не хапае грошай. Вот дзяўчына маладая з горадні казала, што яна згубіла працу з-за таго, што закрыўся той касметычны салон, здаецца, дзе яна працавала, ці парфумерны некі магазин. І маці яе, настаўніца, якая 30 гадоў мае стаж, атрымлівае там пенсію пад 400 штосьці рублёў. І корэспандэнт Свабода задаў пытанне, ён спытаў: а вось так як вы все думаеце? Яна сказала: так, все думаюць, вось все мои знаёмыя думаюць так. Іншыя людзі таксама казалі, што яны не ведаюць людзей, якія выступалі за Лукашэнку. Юра, вось калі звярнуцца да немоднага зараз аднаго палітыка, ці, скажем, філосафа, ён быў філосафам, можа быць, не зусім удалым, але палітыкам удалым, ну, як лічыць, па выніку, таксама і вынік можна па-рознаму лічыць. Ён сказаў адну фразу, яна у арыгінале гучала так: «Верхі не могуць, а нізы не хацят». Гэтая фраза належыць Ульянову Леніну, гэта класічнае вызначэнне рэвалюцыйнай сітуацыі. Ну, ці ты пагадзіўся б, што і адна, і другая палова гэтай вот формулы, яна зараз, ну, практычна напоўненая. І пра нізы, і пра верхі. Я не згодны, прынамсі, з другой. Ну, вот Лукашенко і дэманструе, што ён яшчэ можа, бо верхі не могуць, калі ім не падпарадковваецца нават сілавы апарат. Ну, вот Лукашенко сёння, ведаючы гэтую формулу, дарэчы, мы вучыліся па адных і тых жа падручніках, і ён разумеў, ён её памятае, і ў межах гэтай формулы ён прадэманстраваў, што верхі яшчэ могуць, ну, прынамсі, затрымаць Ціханаўскага. Што тычыцца таго, як ці не хочуць нізы, ну, частка зразумела, а ці ўсе, я не ведаю, это мы побачым по выніку. Але мне, напрыклад, зараз вельмі цікава, якой будзе рэакцыя Бабарыкі. Яны адзін да аднаго так як бы на паралельных курсах ідуць. Бабарыка просто як бы не зважае на Ціханаўскага. Ціханаўскі в інтэрв'ю таму же Камерсанту сказаў, што я не бачу кандыдатаў годных, вот. Але вот мне здаецца, вот эта ситуация с Ціханаўскім, гэта выклік для Бабарыкі таксама. Он павінен как-то рэагаваць. Як ён адрэагуе, я не ведаю. Магчыма, в русле яго такой лагоднай лініі, магчыма, ён і прамаўчыць. Але это будзе таксама рэакцыя. Это будзе сігнал электарату Ціханаўскага, што хлопцы, вы не со мной, а я не з вами. Ну і ці наадварот, ці ён как-то выкажа нейкі свой пратэст, магчыма. Это даволі цікавая такая і важная гульня, вот як яны будуць взаимодейнічаць, Ціханаўскі і Бабарыка. Ну што ж, мы будзем сачыць за тым, як зрэагуюць прыхільнікі Сергея Ціханаўскага і Святланы Ціханаўскай на вось гэтае затрыманне Сергея Ціханаўскага. Мы не ведаем, колькі яно можа працягнуцца. Магчыма, калі вы будете глядзець гэты наш экстренны выпуск, ужо ён будзе выпушчаны, магчыма, не. Мы не ведаем і якая будзе далейшая рэакцыя ўладаў, хаця ўжо аналітыкі прадбачаць, што гайкі, як кажуць, будуць закручвацца. Таксама не ведаем рэакцыі іншых прэтэндэнтаў у прэзідэнты, але мы будзем уважліва сачыць за гэтай рэакцыяй і абмяркоўваць у нашым
пражскім акцэнце у іншых аналітычных выпусках. Калі ласка, заходзьце на наш сайт свобода.орг, на сацыяльныя сеткі, у Фейсбуку, у Інстаграме, ВКонтакте, в Одноклассниках. И, конечно, подписывайтесь на наш канал «Свобода Премиум». З вами были оглядальники белорусской службы «Радио Свобода» Юра Дракохруст и я, Сергей Навумчик. Усяго доброго.